Zapraszam na drugą частку dyskusji. Zapraszam Olgę Hardziejczyk-Maziarską. Давайте. Доволі там уже говорить, ходите сюда. Давайте, давайте. Бракує ще одного. Хорошая шутка. Он там что-то балерина там как раз на парке Селивер сидела в гостях, а мы уже переправились там на чуваки такие там в кружеве. Они такая заходит, боже, вы такие прихожие. Я кажу, Тільки 15 хвилин пройшло від того моменту, коли ми повинні були почати, так що у наших географічних широтах, думаю, що це у нормі. Це 15-хвилинне спознення. Починаємо другу дискусію сьогодні. Я вельми радий, що третя панелістка до нас добігає. Всі ми вже в комплекті. Поговоримо... Почну з того, що muszę patrzeć, a potem nie zabyć. Białoruski trialog u Krynkach, jak zawsze, organizuje Fond Villa Socrates. Белорусский триалог у Крынках организует фонд Вилла Сократес, партнер городская управа города Крынок и стратегичный партнер Подляское воеводство, медийные патронаты, радиорация, польское радио Белосток, газета Выборча и польское телебачение отдел у Белостоку. Теперь у эту гадзіну, паўтары гадзіны паговорым пра сучасную беларускую культуру, беларускае мастацтва. Хаця тут наш шэф фонду Вилла Сократес калісьці мне ўбіў галаву, я тое запамятаў яшчэ маладым хлопцам, што мастацтва і культура гэта не тое самае. Што культура гэта, тое, што мы маем, так сказаць, і матэрыяльнае, і нематэрыяльнае мастацтва павінна ісці насупраць, якраз разбураць тое, што за векі стварала культура. Тым не менш, думаю, што паговорым і пра адно, і пра другое, бо вельмі цяжка тыя межы праводзіць. Побач са мною, каб нікога тут не... А може так, почну з того боку. Ольга Гарdzejczyk-Мазярская. Я починаю з себе, тому що ми доволі довго знайомі. Я з сябров починаємо. Журналіст, тележурналіст, так само менеджер, чи журналістка, менеджерка культури, отак. Леся Пчолка, мастачка, так само дослідчиця мастацтва, фотографка, у минулым так само бізнесменка, так, як уладальниця крами Каліласка. І тут побач со мною Ганна, каб не помилиться, Чистосердова. Так само менеджерка культури, мастацтвознавця. На практиці, покольки
не ведаюць яшчэ, але доўга якраз сучасным беларускім мастацтвам займалася хаця б у галерэі Унескладовая. Гэта знакавае месца было ў Менску, куды мы доўгі час як бы першыя крокі кіравалі. Былі такія месцы, скажам, я з майго жыцця з пачатку 90-х, это, памятаю, быў музей Максіма Богдановича, які стваралі нашыя аднагодкі, нашыя сябры, потым, напрыклад, на сядзібу БНФ, Варвашэні 8, здаецца, а потым у галерэю у Кароткае. Так у маім як бы жыцці ўпісваецца гэтая установа. І яшчэ хочу сказаць, можа хто не быў яшчэ ці пазней прыехаў, што непадалёк нас працуе вельмі цікавая выстава беларускіх артыстак, калі форма становіцца стаўленнем. Таксама і можа адразу першае такое пытанне, ці гэтая выстава прадстаўнічая для сучаснага беларускага мастацтва? Што яна нам можа як бы сказаць пра сучасных мастакоў, мастачак Беларусі? Па-першае, я... Бачыце, я яшчэ пахвалюся, дам час падумаць. Сказалі, што добрыя пытанні задаваў, так што Па-першае, мне вельмі прыемна, што зараз на гэтым фестывалі мае магчымасць пабачыць непасрэдна жаночае мастацтва з Беларусі, бо вельмі доўгі перыяд яно так ці інакш не было шырока прадстаўлена нават у беларускім кантэксце. І для мяне гэта вельмі важная справа. Калі казаць пра той зрэз, мне падаецца, што, канешне, вельмі цяжка па удзелу 6-8 мастачак ці мастакоў увогуле нейкім чынам уявіць, што такое сучаснае беларускае мастацтва, але ж усе працы, якія прадстаўлены, так ці інакш вельмі добра рэфлексуюць на тую рэчаіснасць, у якой мы апынуліся непасрэдна апошні год, бо ўсе гэтыя працы зроблены непасрэдна за апошні год. І мне падаецца, што такая магчымасць нават у мяне была вельмі прыемна пабачыць працы, якіх я дагэтуль не ведала і не бачыла. Мне вельмі падабаецца, што некаторыя мастачкі з'явіліся такім агрэгатарам галасоў з Беларусі. І калі вы ўжо былі на выставе, я не хачу так адразу спойлерыць, але ж дзве працы прадстаўляюць мастачкі з'явіліся такім, не ведаю, інструментам для таго, каб даць голас беларускай супольнасці беларусам. Таму я раю ўсім, хто яшчэ не быў, схадзіць і паглядзець яе. Пытанне тое ж. ж. Тут можна дадаць. Было б добра пачуць меркаванне куратаркі, але ж яна не змагла прыйсці. Я толькі дадам, што хіба не памыляюся, усе аўтаркі жывуць за мяжою на дадзены момант, а куратарка ў Менску, таму яна не магла быць на адкрыцці. Праўда так ці? Не, яшчэ Антаніна Слабодчыкава пакуль застаецца ў Беларусі. Таксама Жанна Гладко, Васілій. Шмат хто ў Беларусі яшчэ. Васіліса Паляніна, больш паловы, напэўна, артыстак, которые прадстаўлены на выставе зараз у Беларусі. Якраз пра гэта хачу спытаць, хачу пра такую сітуацыю беларускіх сучасных мастакоў, мастачак. Вы тут пару слоў сказалі, ці больш цяпер беларускага мастацтва ствараецца у Менску ці в іншых гарадах у Беларусі, ці больш все ж таки за мяжою, паколькі чуем, што калоні беларускіх творцаў, асабліва ў Нямецчыне, у Берліне, здаецца, моцная так, і што па ўсім свеце проста мастакі не выключэнне. Тут проста беларусы разбрыліся і мастакі таксама. Як на сённяшні дзень гэтая сітуацыя выглядае? На мяне ўсе глядзяць. Все паглядзелі на мяне, магчыма, таму што я вельмі даўно рэальна жыву ў Польшчы. Як гэта выглядае цяпер?
Натуральна, я б гэта ўвогуле назвала нейкай вялікай міграцыяй народаў. Вельмі спадзяюся, што часовай, але яна адбываецца ў памерах, якіх я ўжо быўшы ў Варшаве, перажыла, як мінімум 3 такія буйныя фалі пратэстаў у Беларусі і адпаведна эміграцыі вялікай сюды. Так вось сёлетняя яна проста ўсе мае нават самыя страшныя мары перарастае. Мары, кажу, самыя страшныя мае ўяўленні, можа так, таму што ніколі не было маёй марай, каб было тут столькі людзей. Маёй марай заўжды было наадварот, каб мяжы не было і каб мы маглі, снедаючы ў Варшаве, абедаць і вячэраць ужо ў Менскую галерэю У. І наадварот. Толькі тады была б магчымая нармальная супраца і суіснаванне творцаў адных і другіх. Цяпер мы ведаем, што гэта адбываецца ў адваротны бок. Выязджаць адтуль зрабілася немагчымым, выязджаюць адзінкі і толькі таму, што мусяць, але гэтых адзінак ужо нават не тысячы, гэта ўжо дзесяткі тысяч. Таму зразумела, што трэба гаварыць пра ўсе катэгорыі людзей, у тым ліку пра мастакоў. І паколькі тут мы пра творцаў, і паколькі тут мы вось якраз пры тэме творцаў, Мікола, вяртаючыся да пытання, творцам не проста паяднацца ў прынцыпе. Гэта людзі, у якіх эга перарастае ўсё іншае. Прасцей, магчыма, нават, можа, дзяўчыны аспрэчаць, прасцей, мне падаецца, з досведу мастакам якраз. Гэта цэх, гэта традыцыя, гэта пэўны там, варштат творчы, які ёсць. Все астатнія гэта даволі часта людзі эгацэнтрычныя, летуценныя, якія не ўмеюць у прынцыпе жыць, а што ўжо казаць пра жыццё у стаі. Таму гэта перад намі цяпер даволі вялікае пытанне, адкрытае для нас, для ўсіх, як гэтым людзям тут не проста сябе знайсці сябе міжсобку, знайсці сябе ў новых рэаліях, у новай мове і заставацца творцамі. І не пайсці, скажам, будаваць дахі, як даволі часта вось з майго досведу здараецца нашым творцам. Можа, не часта, але так здараецца. Скажам так, і гэта самыя балючыя моманты вось гэтай творчасці. Я прачытаў такое інтэрв'ю на сайце, я добра яго назову, 34 Магнет. Гэта размова з Ганнай Чыстасердавай і Валянцінай Кісялёвай, дырэктаркамі гэтай галерэі У нескладовай, якой, на жаль, ужо няма. І гэтае інтэрв'ю мае такі, я б сказаў, загаловак сімвалічны. Як усе беларусы ў 2020 годзе сталі артыстамі. То бок такое ўяўленне, што ўсе ўдзельнічалі ў нейкім каласальным вялікім перформансе. А тым часам зніклі тыя установы, тыя месцы, нейкія структуры, магу памыляцца, не ведаю, такія дзе... Пасля, што пазнікалі тыя месцы, якія для кагосьці былі культавымі, знакавымі, там, дзе засяроджвалася культурнае мастацкае жыццё. Ці так яно? Канешне, на жаль, гэта так. Вось мы нават учора так ці інакш згадывалі, што яшчэ дагэтуль адбываецца ў Менску. І, на жаль, зараз ужо прасторы, у якіх так ці інакш можна пачуць там сучасную музыку ці паэзію, пабачыць мастацтва, мне падаецца, ўжо ў 2 пальцах засталіся. Гэта, канешне, можа. Я спадзяюся, што гэта ператворацца 2 пальцы ў пабеду праз нейкі час. Але як вось папярэднія нашыя каляжанкі з папярэдняй дыскусіі сказалі, што 2020 год з аднаго боку стаў для нас усіх вельмі натхняльным, і, шчыра кажучы, мы усе пабачылі, што наша плённая праца, вось мы з Валянцінай 17 гадоў працавалі на глебе сучаснай беларускай культуры і мастацтва. Яна не прайшла плённа, і зараз мы бачым, што, не ведаю, магчыма, гэтая нацыя нарадзілася раней, але візуальна гэта стала так ці інакш зразумела ў 2020 годзе. Гэта заўсёды было непроста трымаць інстытуцыі культуры непасрэдна ў тых абставінах, у якіх мы жывем ужо больш за 2 дзесяцігоддзі. Але вось нават той працэс, калі мастацтва выйшла на вуліцы, як вы самі сказалі, мастакамі сталі ўсе, і тое, якім чынам праяўлялі сябе беларусы падчас мірных пратэстаў,
час ад часу нават мастакі казалі: божа, мы ж вот так і не смаглі бы, как это. І гэта дагэтуль нейкім чынам. Зараз нават дзяржаўная ўлада робіць такія перформансы, што сучасныя мастакі кажуць: боже, а што ж я рабіў гэтыя 26 гадоў, яны ж зрабілі так прыгожа. Я зараз пра апошняе выступленне ў Маскве балерыны на танку, якая танцавала разам з амонаўцам. Ну, і гэта мастацтва таксама. Что тачка гною Олеся Пушкіна притым то просто нявінная там гульня Ну, вінная і невінная мы ведаем, што здарылася пасля гэтай тачкі, і Алесь зараз знаходзіцца за кратамі, на жаль. Гэта, канешне, мы можам шуткаваць, і я заўсёды за тое, што шуткаваць трэба. Было таксама на той час, калі гэта было сур'ёзна. Канешне, гэта ніколі не выглядала як толькі такі шутлівы жэст. Яшчэ хацела сказаць наконт мастакоў, якія з'язджаюць сінет. Мы зараз пачалі рыхтаваць такі драфт выставы, якая, спадзяюся, ў наступным годзе будзе прэзентавана ў Познаню. І кожны дзень з калонкі мастакі, што жывуць на Беларусі, мы з Валянцінай некага перастаўляем. Вось яшчэ учора там Лёша Лунёў быў у Беларусі, а сёння ён ужо ў Кіеве. І вось тыя працэсы, якія адбываюцца, гэта, канешне, з аднаго боку жах, а з іншага боку мы глядзім, што гэта зараз адзіныя абставіны, у якіх мы можам працягваць нашу працу. Шчыра кажучы, седзячы ў Мінску, ты крыху купіраваны, і ты не можаш працаваць як мастак, як куратар, і не ведаю, можа Леся вось таксама дапоўніць пра яе адчуванне. Ну, мне падаецца, што апошнія там 10 гадоў майго мастацтва, маіх практык мастацкіх, яны шлі ў роўні з практыкамі сацыяльнымі, бо мастацтва павінна які-небудзь спосаб рэагаваць на тыя працэсы, которые адбываюцца, і гэта часцей за ўсё былі якія-то партысіпаторныя практыкі. І я не зусім згодна з тым, што мастакі, якія зараз выязджаюць з Беларусі, не могуць працаваць мастакамі. Бо выязджаюць з Беларусі мастакі, мастачкі атрымліваюць ту дыстанцыю, якой няма, калі ты жывеш у Беларусі. Ты павінен працаваць на блага супольнасці, а калі ты выязджаеш, ты атрымліваеш дыстанцыю і можаш працаваць для сябе. Можаш звонку наблюдаць за тымі працэсамі, якія адбываюцца, працаваць сваімі архівамі і працаваць за сваёй адукацыяй і так далей, і гэтак далей. То, падаецца, в этом есть таксама і добрыя працэсы, якіх раней не было. Тут мне здаецца, што Ольга трошки інакш як бы сказала, што тут усё гэта як бы таксама у прапорцыях, або калі ты іншая справа, калі ты можаш выехаць, калі у цябе атрымліваецца рабіць кар'еру, а калі ты вымушаны уцякаць, это тады можа не так лёгка знайсці тую дыстанцыю і той камфорт працы. Прытым мастакам яшчэ прасцей, вось як я ўжо казала, таму што мова вас не абмяжоўвае, вашая мова візуальная, а што казаць пра літаратараў, которым цяжка, трапляючы ў асяроддзі іншай мовы, захаваць чысціню сваёй, як бы гэта трэба, сапраўды быць у сваім атачэнні. Хаця ў Беларусі гэта вядома, што нашае атачэнне, гэта архіпелаг, это ўсе ведаюць, мы ад выспачкі да выспачкі заўжды па Беларусі. Мікола, яшчэ было добрае пытанне, па-мойму, мы да яго не вярнуліся, у цябе сёння дзень добрых пытанняў, відавочна. Пытанне, дзе больш ствараецца мастацтва, у горадзе ці ў правінцыі. Я тут рызыкну сцвердзіць з майго вось апошняга году такога даволі пільнага назірання за тым, ці жыве яшчэ як бы сучаснае мастацтва, ці якая-колечы творчасць адважная ў Беларусі, шчырая, скажем так, не можа быць іншай творчасці, правда, то мне здаецца, што яна ўсё ж такі не ў Менску цяпер. Можа, я памыляюся зноў-такі, але прасцей нам цяпер прыгадаць сваю сутнасць партызана і кудысьці вось па хутарах, па меншых гарадах, па правінцыях. Так як я размаўляю з людзьмі, пішу, дзе сядзіш? На дачы сяжу. Ездзіш горад? Не езжу. І вось так, як бы, яно крышачку такое хаванне ў сябе і хаванне ўсё ж такі ад сталіцы. Мне здаецца, зноў-такі рызыкну сцвердзіць, гэта маё асабістае адчуванне, што у нейкім сэнсе сталіца нас падвяла. Яна не дала нам вось таго, то бок 3 дні было сапраўды свята. Ды такое свята, вось як Ганна кажа, што мастакі здзіўляліся таму, на што мы здатныя. Я ніколі не думала, што мае беларусы здольныя вось на такое мастацтва. То бок усе. У нас аказалася краіна артыстаў.
Але мінула 3 дні і палілася крывя і пачалі трушчаць косці, і гэтыя косці трушчаць дагэтуль. І кожны чалавек гэта ведае, адчувае, і немагчыма з гэтым жыць. Таму мне здаецца, што пасля тых 3 дзён, зноў кажу пра сябе, я хацела б бачыць той горад, я хацела б бачыць тых людзей. Я не магу бачыць цяпер гэты горад. Я не змагла б там тварыць, я просто не змагла б там быць нават. І это вось, ну, неверагодны паклон як бы тым людзям і тым творцам, которые ў гэты час там, і яны працуюць і здольныя працаваць і здольныя тварыць, таму што гэта, ну, мне здаецца, што мы перажылі, аднак даволі вялікі перажываем, магчыма яшчэ, як у тым анекдоце пра вялікую каўказскую дарогу, магчыма мы яшчэ ляцім, але мы перажываем паразу. Мы перажываем паразу, цяпер нам трэба яе асэнсаваць. Мы не паспелі перажыць перамогу. Мы адчулі толькі радасць, мы адчулі тое, зрэшту, да Польшчы, да яе досведу ўжо звярталіся тут сёння не раз. Вы ведаеце, што тут таксама прыйшоў такі момант ключавы. У вас гэта было, калі прыехаў Ян Павел II, у вас, прабачце, у палякаў, я не ведаю, хто тут сёння з намі. Калі прыехаў Ян Павел II, і ўсе палякі выйшлі на вуліцы і пабачылі раптам, як шмат людзей. А калі шмат, так значыць, многа чаго можна. І вось у нас гэтыя 3 дні былі, калі мы ўбачылі, проста ўбачылі, як нас шмат. А заадно убачыў свет, што мы ёсць, да? І там ужо не важна, Беларусь гэта кабета, я тут як бы прыехала абараняць гэты тэзіс, но насамрэч варта гаварыць пакуль што толькі пра тое, што Беларусь гэта. Мы яшчэ ствараемся. Пакуль не важна, хто мы, кабеты і мужчыны, зрэшты, вось да тэзы сённяшняй, па-мойму, так было заўжды ў беларусаў. У нас не важна. У нас як бы ці ты ідзеш, ці мужик ідзе, ці вы разам ідзяцё, мы партнеры. І я думаю, што для нас, для людзей, которые там пражылі, там выхаваліся, гэта даволі бясспрэчна. Унутры кожнай сям'і мы ўсё ж такі нароўні, унутры кожнага грамадства. Магчыма, у нейкіх прафесіях па-рознаму, але мы гаворым цяпер пра агульна, праўда, тым болей пра мастацтва. Мне здаецца, беларуская кабета адчувае сябе нароўні з мужчынам. І тое, што нас заўважылі, гэта заслуга нас усіх абсалютна. Беларусь гэта сталася летась. А вось тое, што адбываецца цяпер, гэта рэакцыя. Моцная, нечакана балючая, нечакана доўгая і вось спалучаная з гэтымі вялікімі, агромнымі культурнымі стратамі. Нашая задача гэта гэтыя страты пераўтварыць у здабыткі. І вось я думаю, што вось пра гэта варта думаць. Як нам не проста ўратавацца, а знайсці ў гэтым перавагі, у тым, што з намі здарылася цяпер. Я думаю, што ты, Воля, ну тут, ну, пэўна ж кажаш пра свой досвед, ну, але што ўсё ж такі занадта аптымістычна глядзіш на месца жанчын у беларускім грамадстве, што гэта, ну, нароўні было з мужчынамі. Ну, калі б так было, то не было б таго здзіўлення, што жанчыны выйшлі ў мінулым годзе, што фактычна рэвалюцыя атрымала жаночы твар. Ну і сама ж ведае, што і так, як і ў палітыцы, ну я ўжо не кажу тут пра гэта, я, ну там ну нейкія выказванні Лукашэнкі кур'ёзныя, то ну там ён шмат чаго можа нагаварыць, але ну як бы ўсё ж такі беларускае грамадства патрыярхальнае, на жаль. Я думаю, што як і большасць грамадства ўсё ж такі патрыархальная, але у адрозненні ад, абапіраючыся на свой уласны досвед. Я ні разу не гісторык, таму буду казаць пра сябе. У параўнанні нават з польскім, у беларускім грамадстве, трэба пра гэта памятаць, ад часоў вайны фактычна знікла інстытуцыя рэлігіі на масавую, як бы, такую шкалу. А у Польшчы яна была, у Польшчы выхоўваюцца як бы і людзі, і дзеці, і новыя пакаленні. У Беларусі гэта ўсё было проста аддадзенае на так званую этыку, а даслоўней кажучы, на выжыванне пасляваеннае, якое базавалася на кабетах, на ўдовах, которых у нас была большасць. Гэтыя кабеты, гэта у тым ліку мая бабуля. Дзед з'ехаў на поўнач, калі маёй маме было паўгодзіка, і не вярнуўся ніколі. А бабуля гадавала, і такіх бабуляў у нас па вёсках шмат. У нас прыхаваны матрыархат, Мікола, у нас не патрыархат. Прыхаваны. Таму і... Але ў мастацтве няма межаў.
То праўда, тым не менш учора едучы сюды якраз я чуў інтэрв'ю на радыё Рацыя ну, якраз пра нашыя сённяшнія спатканні Лявона Тарасевіча. Ён там паклікаўся на свой досвед, што калі знаёміўся з беларускімі мастакамі, скажам, у 80-тыя гады, ну, то там былі адны мужчыны. Так бы ён з рокерамі знаёміўся, нет бы з мастачкамі. Ці з бардэсамі. Ну, кожны пра свой досвед гаворыць. Ну, але я думаю, што гэта, ну, што сапраўды такой выставы, скажам, я ўжо не гавару пра змест, але нават пра артыстак тады не можна было б зрабіць, не сабралася б столькі, проста каб ну, так што нешта мяняецца. Такой выставы, вось як тут я гэтая, а тут хай дзяўчыны скажуць, я паслухаю сама з зацікаўленнем. Я б крыху хацела дадаць наконт таго ўвогуле у нас жа дыскусія пра культуру. І вось непасрэдна культура мае жаночы твар. Калі мы паглядзім па статыстыцы, як шмат жанчын працуе ў сяродку культуры, даволі часта, канешне, дырэктарамі інстытуцый з'яўляюцца мужчыны. Але калі паглядзець на то, чые рукі ствараюць тую культуру, хто працуе, а не ставіць авізы на дакументах, то амаль што 80% працоўнікаў культуры гэта жанчыны. І з гэтага боку Беларусь не мае зараз ніякага там свайго асабістага шляху, бо для мяне гэта заўсёды было культура пра жанчын. Усе мае каляжанкі, сяброўкі, з якімі мы працуем, і партнёркі яны, ну, мне не вельмі шмат мужчын, з якім мы працуем, і таксама нават зараз праект, якім мы займаемся, ён так ці інакш спалучае 4 жанчын. Я не ведаю, як у Беларусі, але ў Польшчы то таксама 80 ці 90% жанчын працуе настаўніцамі. І ну так не абавязкова гэта як бы лічыцца прэстыжнай прафесіяй сённяшняй. На жаль, так што то, ну і таксама ж як бы іх рукамі ствараецца, ну, фармуецца сучаснае грамадства і будучыня. І ну, а дырэктарамі пераважна так, ну, мадэратарамі. Тут можа, каб зноў-такі, каб не сысці ў фемінізм, я вось вярнуся да таго моманту наконт... А чаму не? Зыходзім? Ну не, ну я яшчэ не гатовая, скажу. А я гатовы. Я вярнуся да таго моманту, трэцяга дня, калі ты сказаў, што як бы што жанчыны перавярнулі ў нейкім сэнсе як бы гісторыю. Гэта было праўда, так. То бок, ну вось я калі была ў Беларусі, праз 2 дні я зразумела, што як бы што тут як бы больш-менш які расклад, і паехала назад у Варшаву, мне трэба было на працу. І за гэтую ноч наступнага дня зранку выйшлі кабеты, я развярнулася і паехала назад, і была месяц. То бок гэта было нават для мяне асабіста, это быў адназначна пераварот, калі выйшлі кабеты. Было ясна. Што я хачу сказаць, што гэта не таму, што Беларусь гэта кабета. Гэта таму, што кабета, я ўсё ж такі застануся пры сваім тэзісе, што Беларусь гэта партнеры. Шмат у чым. Беларусь гэта калі твой мужчына можа, то ён робіць. І ты шчаслівая, што ён робіць, да? І у цябе ёсць зона камфорта, і ты творыш альбо працуеш настаўніцай. Але калі ты бачыш, што ён не можа, то ты выходзіш. І вось гэта, здаецца, тое, што ўзрушыла і нас, і свет, ну, ўсіх, акрамя тых, которые выйшлі пазней супраць кабет, да? Увесь астатні нармальны цывілізаваны свет гэта ўзрушыла, і гэта неверагодны вобраз сапраўды, над якім яшчэ варта думаць, да якога варта вяртацца. Як кабеты Беларусі выйшлі ў абарону сваіх мужчын. Мне здаецца, што гэта толькі таму, што беларускія кабеты гэта прыхаваная раўнавартасная сіла, которая просто дрэмля, скажем так, але выходзіць тады, калі сапраўды бачыць, што павінна выйсці, і тады выйдзе. І выйдзе яшчэ не раз, калі будзе трэба. Беларуская кабета выходзіла не за мужчын, выходзіла за сваю свабоду, за дэмакратыю, і выходзіла не толькі 12-го, а выходзіла апошнія 10 гадоў. І гэта справа ўсей супольнасці. Справа не ў палах, там, не ў мужчынах, там, жанчынах. Не, гэта справа нашай супольнасці была. І тут, мне падаецца, нельга
рабіць высновы, як или рабіць герояў, героек з якіх-то там палоў. Не, гэта была валка супольнасці і сумесная праца над патрыархатам, праца і барьба з дыктатурай. Ясна, што мела свае карані гэтат выхад, бо у першы тыдзень пратэстаў жанчын білі менш, чым мужчын, і они маглі себе гэта дазволіць. Але потым і жанчыны таксама сталі ахвярамі. Іх таксама білі, і яны таксама зараз за кратамі. Жанчыны выйшлі, і все памятаем гэтыя шматтысячныя натоўпы людзей, шматтысячныя акцыі. Памятаем таксама паасобныя твары нават, правда, з фотаздымак, якія кананічнымі сталі ўжо. І як сёння на гэта можна глядзець проста, бо тут як бы дзве такія спрэчныя ўжо ацэнкі. Адны кажуць, што прайгралі, так, прайгралі тую рэвалюцыю, ўжо яе няма, а я весь час не ведаю, можа я шукаю той аптымізм, грэюся такімі словамі майго сябра з Гародні, над якім вісіць крымінальная справа, ён там пару дзён пасядзеў, там яго яшчэ чакае суд, можа трапіць за краты на доўгія гады, яго установу зачынілі культурніцкую. Ну і я кажу яму, ну як ты там трымаеш? Размова, правда, была 2-3 месяцы таму. Можа, што памянялася з таго часу, але я да яе часта вяртаюся. Кажу, як ты там проста? Ну як? І ён кажа, ведаеш, што Мікола кажа, я быў там, яшчэ можна было прыязджаць тады, быў там пару тыдняў таму ў Беластоку, я так адчуў, што для вас, як бы, за мяжой, той вобраз тае Беларусі, кажа, больш чорны, чым нам тут. А я, кажа, што заўважаю на кожным кроку той аптымізм, які тады з'явіўся так масава, што ён не згас зусім. І ён канкрэтныя прыклады даваў. А тут дзесьці пачуе, кажа, ў краме дзяўчына нейкая там па-беларуску гаварыла з кліентамі. Кажа, каб мяне бачыла, ён як бы такая асоба, я яго кажам, можа, дзе ведаюць у Гародні, так, але то яшчэ нешта такое, кажа, што проста мы тут прыслухоўваемся да дрэнных інфармацый, бо такія, іх ж не схаваеш, а то таго зачынілі, таго пабілі, так, таго засудзілі, арганізацыю зачынілі, развязалі і так далей. А як бы, цяжка за мяжы ўявіць настроі, скажем, настроі, ці там, як вы глядзіце на гэта? Па-першае, думаю, гэта пытанне да наступнай панэлі, палітычнай, па-перш. А па-другое, то, што зараз адбываецца в Беларусі, гэта стабільная рэпрэсія. Гэта таксама стабільнасць, якой людзі прызвычаюцца і пачынаюць жыць і не так адчуваць востра той стан, у якім зараз грамадства беларускае. І то, о чым я казала, калі ты атрымліваеш гэту дыстанцыю, ты разумееш больш пра падзеі. А калі вяртацца к тэму культуры, то все незалежныя інстытуцыі закрыты зараз. Все, ліквідаваны, зачынены, мы не маем ніводнай галерэі незалежнай. І гэта страшна. Гэта страшна, што культура, якая і заўсёды, яна была па такому... Бо не было ніколі фінансавання, не было грошай, людзі займаліся, быў больш актывізм, чым праца ў культуры. І ад гэтага і жанчыны працуюць. 80% жанчын працуюць у культуры толькі ад таго, што там ніколі не было добрага фінансавання. А зараз мы атрымліваем то, што атрымалі пасля 10-го года, але просто, можа быць, в большых памерах абнулення всех справ. Ладно. Труднае пытанне. Шкода, што так адбываецца, што мы увесь час
працуе ў культуры, атрымліваем гэтыя разрывы і не маем летапісы культуры, не маем прынамсі такіх перадачы з пакалення ў пакаленне культурных і ну шкода. Дакладна гэтая самая гэтая думку я думала, калі прыйшла толькі што на гэтую выставу вашу ў галерэі, пабачыла гэтую вышыванку, не ведаю, былі вы, не былі. Мне падалося, што вось мінае яшчэ год і яшчэ накладаецца, і яшчэ год і яшчэ накладаецца, што гэта такая вось візуальная гісторыя, якая павінна яшчэ даткацца. І вось што будзе ў выніку і калі, але яно ўжо тычэцца. Гэта ўжо добра. Яно ўжо ідзе. Канешне, крышачку аптымізму, бо без яго нельга жыць ні тут, ні там. Па-першае, мне вельмі спадабалася, як сказала Тацяна Нядбай, што установу зачынілі, а нас пакуль не. І гэта заўсёды людзі, якія так ці інакш працягваюць сваю працу. Канешне, вялікае пытанне, што мы не можам працаваць там, таму мы працягваем сваю працу зараз там у замежжы. Але вось пра гэтую цыклічнасць гісторыі, якой быццам бы яна была, а яе не мае, той праект, якім мы зараз хочам займацца, гэта непасрэдна зафіксаваць вось тую історыю незалежнай культурнай артыстычнай сцэны першых 20 гадоў 21 стагоддзя. Бо, на жаль, тыя працэсы, якія зараз адбыліся, як здарылася і з нашай галерэі, і амаль што з усімі нашымі калегамі, канфіскавана не тэхніка, канфіскавана гісторыя. І тое, чым зараз мы ўсе павінны займацца, гэта так ці інакш яе знайсці, зберагчы і толькі потым асэнсоўваць. Бо ўсё ж такі вось гэты год, які зараз толькі яшчэ прайшоў пасля гэтых недавыбараў, гэта вельмі кароткі час для таго, каб асэнсаваць увогуле, што з намі адбываецца. І мне падаецца, што вось, канешне, у плане літаратуры і непасрэдна паэзіі гэта больш рэакцыйная рэч. І таму вось мне падаецца, што тое, што мы павінны зараз рабіць, гэта непасрэдна не страціць тое, што было зроблена, каб зноў не рабіць нешта з нуля. Бо мы ведаем, што гэта дакладна адбывалася ў Беларусі ўжо не раз гістарычна. То ў мяне тут прыклад, здаецца, наяўны таго, пра што вы кажаце, пра тую фіксацыю і спробу асэнсаваць, зразумець нашае мінулае, тое, чаму мы такія, а не іншыя, і дзякуючы чаму мы такія, а не іншыя. Тут у мяне дзве кніжкі, да ўзнікнення якіх самы непасрэдны тут унёсак зрабіла Леся Пчолка. Кніжкі, альбомы, фатаграфіі, дзявочы вечар і апошні фотаздымак. Альбомы прысвечаны шлюбам і смерці, то бок двум важным момантам, найважнейшым, можна сказаць, асабліва смерць у жыцці кожнага чалавека. І тут як бы атрымліваем такую экскурсію праз апошнія 100 гадоў, 100 з нечым нават. І нават калі яны на першы погляд гэтыя фотаздымкі падобныя, так, тыя позы людзей, то ўсё ж такі яны вельмі шмат чаму вучаць. Але я б хацеў, Леся, ад вас пачуць пра як ствараўся гэты праект, як кніжкі свежыя, толькі новенькія, можна сказаць, нядаўна з друкарні выйшлі, так што бадай самы такі новы праект, правда? Ну так, гэта другі праект Веха. Веха, ввогуле, гэта такая форма стварэння інстытуцыі, как бы, мной як мастачкі стварэння інстытуцыі. Гэта архів, па-першы, сацыяльны. В яго ўкладанні прымалі ўдзел і музеі, і проста грамадзяне Беларусі. Адбіралася якісь там тэмат, і проста людзі дасылалі ад свае адсканаваныя фотаздымкі, і потым гэты фотаздымкі апрацоўвались і выходзілі ў выглядзе выстаў, а потым у выданні кніжак, якія, так як іх выданне происходит,
уж, может быть, так не будет, но были выданы в Беларуси, и они поступали в библиотеки белорусские, в какім-нибудь музеі. Вот. І гэта было важна, што гэта гісторыя штодзённасці, гісторыя ўвогуле не заўважная, не сабыційная, а вся наша гісторыя заўжды строілась на гісторыі палітычнай, гісторыі імён, цыфр, нешта такого. А гісторыя штодзённасці заставалася незаўважнай. І гэта была такая спроба знайсці нешта, то, што нас, можа быць, прыкметы, адрознівання, нешта такое. Гэта працэс і працэс уключэння ў захаванне культурнай спадчыны усіх. Не толькі мастакоў і мастачак. Гэта працэс і супольнасці, працэс этнографаў, этнографак, антраполагаў, ну і так далей. І все архівы і усе фотаздымкі, которые былі сабраны, яны размешчаны на сайце, у доступе, імі можна карыстацца. І мы стварылі гэта, каб далей гэта пайшло у якімсьці кірунку і архіў даступны. Не ведаю, ці варта зараз працягваць працу над праектам Веха, бо зараз, калі я уже не в Беларусі, мне падаецца, што гэта справа не моя, можа быць. Можа быць, эти кніжкі і архіў, які мы сабралі за прынамсі 4 гады працы, можа трохі больш, павінны быць архівам якойсьці інстытуцыі і ці далей. Ну, гэта не нешта, што павінна знікнуць, а проста працэс, які мы прайшлі і хацелі, як он захаваўся і ішоў далей. І каб якраз яшчэ ролю адукацыйную, так, выконваў гэты праект. Тут пра тое, пра разуменне як бы гісторыі, разуменне, адкуль мы прыйшлі, якраз пра навучанне ў школах, пра тых палітыкаў, пра лічбы, даты, войны, ну, хіба такой неспадзяванкай для шмат каго ў Беларусі будзе, як хто возьме гэтую кніжку ў рукі, што нават трэба было напісаць, што і ў час вайны людзі жаніліся, так? І ў час вайны былі шлюбы, было звычайнае жыццё, і было месца таксама на радасць. Ну, якраз сёлета гэта і прагучыць, відаць, як бы так рэзанансна, таму што цяпер таксама часы такія зусім не вясёлыя. А як вы іх увязеце ў Беларусь? Они там были надрукаваны в Беларуси. Тут я привезла их сюды. Сюды прасцей. Дарэчы, ну, дзе цяпер фатаграфуюцца маладыя, скажем, у Менску? Перад чым? Бо тут таксама пару слоў пра сучасную вясельную фатаграфію, якая, ну так, ну як бы адышла вельмі моцна ад тых каранёў, якая нам вельмі мала кажа пра, ну, хаця можа і гаворыць пра сённяшніх маладых. Ну, па-першае, не ведаю, дзе зараз рабіць фотаздымкі, бо можна быць затрыманы, калі ты робіш фотаздымак недзе там у цэнтру горада. Па-другое, сэнс Веха не ў тым, каб аналізаваць фатаграфію з аднаго боку, як шлюб і як працэс. Гэта рытуал, па-першае, і перадача рытуалы пераасэнсавання, і ўплыв, і рэлігіі, і палітыкі, і гэтак далей. То есть для мяне гэта праца была толькі ў тым, каб людзі, якія дасылаюць нам фотаздымкі, каб музеі, якія ёсць у Беларусі, дасылалі фотаздымкі сваіх калекцый, каб мы ўсе працавалі над аднім пытаннем захавання нашай культурнай спадчыны. І праект для мяне толькі ў гэтым, у тым, каб мы разам рабілі нешта. І гэта нешта магло быць не палітычным. Яно магло быць не сабыційным, быць у такім месцы, якім, ну, нізы, можа быць, трохі праца са смеццем нават, вот так, што было раней незаўважна. Вось. Ну, і што зараз будзе? На пытанне шлюбу или там як адлюстроўвацца зараз будзе працэсы палітычныя, не ведаю, ці многа пар там, якія планавалі
так, я не ведаю, як сказаць, узаконіць свае адносіны. Зараз пайдуць да ЗАГСа, дзе вісіць герб, стаіць сцяг бела-красны, і ой, то есть красна-зелёны. Да, можа быть, туды і пашлі бы. Вось. Так што рытуалы змяняюцца, мы атрымліваем новыя. цікава, да. Ну, і, можа быть, трохі пазней убачым, як гэта будет выглядаць на фотаздымках. Можна я дакладню, бо з іншага боку зараз адбываецца іншы працэс. Бо шмат хто з маіх знаёмых абраўся шлюбам таксама для забеспячэння бяспекі іншага. Бо калі нехта трапіць за краты, ты афіцыйна становішся часткай сям'і. І зараз шлюб яшчэ іграе зусім іншы наратыў. Канешне, гэта тычыцца пар, якія так ці інакш жылі разам, але гэта зараз вось не пра вяселле, а пра бяспеку. Вельмі раю вам паглядзець відэа «Веха». «Свадьба во время войны» называецца на Ютубе. І якраз тым, што зараз адбываецца і з пункту гледжання 20 века і працэсаў, якія накладаюцца зараз. Да, гэта, па-першае, як сказала Ганна, бяспека і сумесная такое. Так. Я хотела толькі сказаць, што вось добрае пытанне чарговае ты задаў, дзе цяпер фатаграфуюцца. Дзе цяпер... Запісалася там? Дзе цяпер людзі шукаюць сябе, дзе цяпер людзі шукаюць культуру, як бы, ну, культура гэта я, да, гэта тоеснасць, гэта маё, як бы, самае важнае у нейкім сэнсе, да, ну не хлеб жа ж. І таму вось ключавая справа, да, таму што цяжка цяпер у Беларусі не, там не было вайны, як на Ўкраіне. Там не было падзелу, умоўна кажучы, праз сужэнскія ложкі, да, што ты як бы рускі, я ўкраінскі. Тут гэтая мяжа, яна не прабегла так востра, як у ахопленай вайной Украіне, але у Беларусі адбываецца, маім меркаваннем, адбываецца культурная эвалюцыя прыспешаным тэмпам. Як вось дзяўчыны казалі, што як бы не мінула дарма вашая праца 17 год, да? Яна не мінула дарма і для тых, хто працаваў перад вамі, да, і хто працаваў 20-е, то бок, як бы фактычна нацыя стварылася вакол чагосьці, да чаго, божа мой, стагоддзі была абыякавая. І тут раптам все гэта вярнулася, все гэта стала важным, все раптам стала запатрабаваным, істотным. То есть цяпер, колькі ты не выдаесі таго ж Богдановича, я не ведаю таго ж Багушевіча, не кінеш, все возьмуць, все забяруць, таму што гэта тое, што цяпер трэба, бо ну не пойдзем жа ж мы як бы на востраў слёз. Ё-маё, ну ўжо ж не выпадае, да? Уже ж столькі як бы было. Востраў слёз гэта ў Мінску каля Свіслачы, востраў, дзе стаіць каплічка афганцам. І куды хадзілі традыцыйна, бо не было куды, бо няма святыняў. Калі перасталі хадзіць да Леніна, то туды сталі хадзіць. Што такое купала колас? Ну што-то там 3 клас школы, аб чым вы кажаце, настаўніца некая не самая горшая. І таму масава вядома, што хадзілі, ну вось куды, да Леніна хадзілі. А цяпер жа ж не пойдуць. Все, гэтая рэвалюцыя адбылася, яна незваротная. І цяпер як бы трэба вось як бы глядзець наперад, то бок цяпер месца якраз такі для культуры, каб яна сказала сваё я. Окей, ты ўжо не там, вось, магчыма, табе сюды. А наколькі сёння мастакі ў Беларусі шукаюць ну, нейкіх сваіх каранёў, шукаюць сваю тоеснасць і звяртаюцца да нейкай традыцыі. Паколькі я яшчэ раз да гэтага інтэрв'ю хачу вярнуцца, як усе беларусы ў 2020 сталі артыстамі, паколькі там такое пытанне, ці можа нават ацэнка з'яўляецца галерэю нескладовая, што яна не беларуская, не мінская, що така самая, як у Берліні, як у Лондоні, ці в Нью-Йорку. Ну, я не ведаю, ці гэта добра, ці не добра, ці гэта асуджэнне, скажем, таго, што вы парвалі нейкія там карані, ці проста ці наадварот, што гэта такі ж самы ўзровень. Ну, ну, журналіст чамусьці так сказаў. Ну, мы жывем у глобальным свеце, і ўсё ж такі працэсы культурнага мастацкага абмену гэта заўсёды пра ўзбагачэнне адзін аднаго.
Я думаю, што ў гэтым інтэрв'ю журналіст казаў не пра прадукт, хаця, канешне, ён таксама быў не толькі беларускім, а і міжнародным, а пра атмасферу. Атмасферу адкрытасці, атмасферу свабоды, якую, на жаль, не ў вельмі шмат якіх месцах можна было нейкім чынам адчуць у Беларусі. Мне падаецца, што гэта нават вы можаце сказаць ад сябе, калі вы прыходзілі да нас у галерэю, як вы сабе там адчувалі. Канешне, там заўсёды былі нейкія клішэ у нашых, там, не ведаю, гасцей ці партнёраў замежжа, што Беларусь гэта такая быццам бы, не ведаю, паўночная Карэя. Дакладна не так, бо ўсё ж такі імідж звонку Беларусі час ад часу быў крыху дэманізаваны, ачарняўся. З іншага боку, так, гэта было месца, у якім можна вельмі шмат, амаль што ўсё. Але пра тое, вось як вы пачалі, наколькі да кранёў, да, мне вельмі падабаецца тая тэндэнцыя, што маладое пакаленне мастакоў, актывістаў так больш і больш пачынае пытацца пра мінулае. І гэта не толькі там мінулае, гэта таксама асэнсаванне вось таго савецкага перыяду, ад якога мы, канешне, з аднаго боку ўсе вельмі хочам адкрысціцца, з іншага боку гэта частка нашага нават дагэтуль стаўлення і мыслення, з якім яшчэ трэба працаваць. Праца з архівамі, і вось Леся гэта толькі адзіны прымер з таго, што такая праца з архівамі таксама мастакамі вядзецца і у гісторыі беларускага мастацтва. Калі мы будзем казаць пра тэхнікі, то вось нават на гэтай выставе вы можаце бачыць вышыўку. Яшчэ некалькі гадоў таму працы сучасных мастакоў, якія выкарыстоўваюць гэтую вельмі класічную тэхніку, амаль што не з'яўляліся на галерэйных прасторах. Зараз гэта стала, можна сказаць, нават трэндам, бо вельмі шмат хто бачыў там Руфіны Базлавай працы, мастачкі, якая жыве ў Чэхіі. Праект, які мы рабілі ў галерэі. Некаторыя нават набылі яе працу. О, вы? Жонка. І окей. І мне вельмі падабаецца, калі вось такія традыцыйныя тэхнікі пачынаюць працаваць у сучасным кантэксце і працуюць з такім праблемным полем. Таму, магчыма, з майго пункту гледжання нейкая вось такая сувязь з традыцыямі, бо раней, конечно, ўсе на Польшы ведалі Клінава з яго саломай. Гэта ж таксама, канешне, вельмі пра Беларусь. Я спадзяюся, што вось гэтыя сувязі, якія зараз зноў нейкім чынам сталі візуальна, не знікнуць нікуды, і тыя працэсы зацікаўленасці сваёй гісторыі, нейкай працы з каранямі не сыдуць ніколі. Шановне господарство, пытанні? Мікола? Прабачце, дадам. Бо мы зараз разважаем пра культуру незалежную, якая была увесь гэты час была маргінальнай. Маргінальнай і павіннай, і, напэўна, павінны мы працаваць і асэнсоўваць не толькі незалежную культуру і працаваць над яе архівамі, а таксама і культуру, дзяржаўную культуру. Гэту культуру трэша, якая адбываецца, і цудоўным вобразам людзі, якія яе ствараюць, пачалі адчуваць нешта единое ў гэтым працэсе. І яна вельмі падобная. Вельмі падобныя все імпрэзы дзяржаўныя. Яны проста як зробленыя адным чалавекам. І гэта дзіўна, што мы за свайго боку можам распавесці о разрывах, о мастаках, мастачках, але і той бок таксама трэба як-то захоўваць, пераасэнсоўваць, глядзець на гэта крытычна. І маю надзею, што гэтым таксама нехта займецца. Бо гэта дзіўна. Мы разважаем пра тое, што нам цікавае, таму пра незалежную, яна ж нам тут больш цікавая. Але калі вы пачалі пра гэтую афіцыйную, то наколькі яна памянялася за апошні год? Бо яна ж таксама мусіла адрэагаваць на тое, што адбывалася. Ці дадалей прыкідваюцца, што нічога не адбылося ў Беларусі?
По-моему, калі можна, самы выразны прыклад гэтаму гэта нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы, так званая залежная культура, то бок не тое, што мы называем незалежны, а дзяржаўны тэатр, который фактычна ў поўным складзе проста спыніў існаванне. Гэта справа, якая просто нідзе няма прэцэдэнтаў падобных. Гэта людзі, которые сказалі, што яны больш не будуць працаваць пад гэтай уладай і выйшлі ўсе з тэатру. З таго часу як бы трупа не знікла, яны працуюць, яны стварылі незалежную трупу купалаўцы, і гэта прыклад на адначасна і красамоўны, і балючы, таму што, як мы ведаем, на іх месца прыгналі, ці як гэта сказаць, правінцыйных трэцьгатунковых такіх нікому раней невядомых артыстаў, нават да іх гонару з іх не хацелі людзі працавалі проста студэнты, якія спрабуюць стварыць імітацыю нацыянальнага акадэмічнага тэатру. Маё пытанне да вас, як доўга гэта будзе працягвацца у нармальнай еўрапейскай краіне, калі мы жывем у глобальным свеце? Гэта абсурд. Гэта абсурд, калі нацыянальны тэатр і ў ім граюць акторы, таму што больш ніхто не захацеў. Што гэта? Гэта тэатр, гэта краіна, гэта культура. Это пытанне часу, по-моему. Мне падаецца, што дзяржаўная культура зараз адлюстроўвае абсалютную адсутнасць крэатыва. І ввогуле не было так раней, а зараз мы видим крызіс ідэй, і все акцыі, не ведаю, там, все, што они робят, гэта либо рэпрэсіі, либо адлюстроўванне таго, што робіць супольнасць, незалежная супольнасць беларуская. Вось, і так было заўсёды, і, можа быць, вот якраз гамагеннай выглядае гэта культура дзяржаўная. Можа быць, пасля выбараў 2020 года мы заўважылі, як прапаганда расейская ўплывае на візуальную культуру беларускую і выкарыстоўвае рытуалы, назвы і спосабы как бы прапаганды для супольнасці, якія ніколі не былі нам блізкія. І дзіўна. Гэта можна з пункту гледжання там тых, хто не жыве ў Беларусі, выглядзець як там, ну, можа быць, так і есть. Можа быць, бацька яго так называлі, але не, так не называлі ніколі. І зараз мы видим, што нешта іное прыходзіць у культуру беларускую і з боку Расіі. Ці ёсць пытанні? Мне адзіная яшчэ маленечкая такая рэмарка, што вось незалежная культура, як сёння ўзгадывалася, працуе заўжды не таму, што она суперак, то есть она фактычна заўжды без грошай, недзе там на мяжы існавання, а дзяржаўная наадварот. І бачыце, грошы не ратуюць. Ты, Воля, пачала, сказала пра тэатр Янкі Купал. Я якраз хацеў пра тэатр. Ты апярэдзіла мяне. Хацеў пра тэатр спытаць, паколькі мы у папярэдняй дыскусіі там палі такія словы, што з'явіліся такія словы, што вельмі хутка адрэагавала на падзеі мінулага года паэзія і драматургія. Ну, я так сабе падумаў, драматургія якім чынам? Значыць, разумею, што тэксты, што п'есы ўзніклі, але дзе іх выстаўляць? Ці, ну, дзе іх можна паглядзець? А з гэтымі раней была праблема, насамрэч, правда? З незалежнымі тэатрамі гэта ўжо колькі там б'юцца нашыя карняхі іншыя за тое, каб проста былі маленечкія незалежныя тэатры. Шмат не трэба для гэтага. Ну, вось не і ўсё. Это як бы вось дзяржаўная забарона на ўсё, і там маглі існаваць толькі так званыя тэатры пад калонамі. То бок тут, па-мойму, атрад не замеціў пацеры байца, так бы мовіць. Іншая справа, што вось, ну, тое, што зрабілі купалаўцы, тое, што скажем так, калі вось як бы глыбей да гэтага падысці, да, то у мяне доўгі час былі сумневы, ці яны правільна зрабілі, да. Але махіна, як Леся сказала, яна не спынілася, рэпрэсіі ідуць увесь час. І мы бачым, як штодня, як бы, ну, вось, новых, у тым ліку гэта тычыцца артыстаў, актораў. І калі я гаварыла з акторамі купалаўца, яны сказалі, што нас бы гэтага першую чаргу закранула, мы гэтага не хацелі. Мы вырашылі сысці самі
і проста і прынялі гэтае рашэнне, каб сысці разам, каб захаваць сваю трупу. Таму што акторы, як і артысты, як і творцы, гэта людзі, якім, як я ўжо казала, мне так здаецца, можа мастакі выключэння, але ім цяжка трымацца разам. Стварыць супольнасць мастакоў, стварыць супольнасць артыстаў, гэта трэба ого, якія высілкі пакласці. Таму тое, што яны сышлі разам, гэта дало ім нейкі карт-бланш, каб гэтую супольнасць сваю захаваць. Яны сышлі калектывам. Гэта быў не проста рывок, гэта быў проста ўчынак, як бы такі сур'ёзны. Я кажу, прэцэдэнтаў яму я не ведаю, магчыма, вы ведаеце. І да, яны засталіся без будынку, і нават калі ў іх ствараюцца цяпер новыя мастацкія нейкія творы, то яны ствараюцца ў падпольных ледзь не лясных умовах, записываюцца і выстаўляюцца онлайн. З аднаго боку, іх можна паглядзець больш, да, больш людзей можа паглядзець. З другога боку, мы не за гэтым ходзім у тэатр, мы ходзім вось так, да, каб пабачыць жывыя вочы, да, каб абмяняцца гэтай энергіяй, да. Гэтага няма цяпер там. Гэта агромная страта. Это просто страта, як бы, з якой я асабіста ніколі не пагаджуся, і пакуль не вернецца мой тэатр, мой парк, у маю кавярню, я просто, вось не складаючы рук буду змагацца. Я думаю, што я не адна такая. Думаю, што нас дастаткова шмат. Я адказала на твоё пытанне. Мяне так нясе на эмоцыях. Я забыла пытанне, Мікол. Я таксама. Ты так гаварыла прыгожа. А я хацеў бы яшчэ запытаць вас пра нейкія яркія з'явы ў сучаснай беларускай культуры. Ці тэатр, ці музыка, скажем. Я тут уже кажу чаму. Як бы, маё пакаленне, скажем, як бы сталела, ці там выхаваная на такіх грандыёзных праектах, як народны альбом, ці пазней я нарадзіўся тут. Ці нейкія аналагі да таго можна, на чым, скажем, што будзе памятаць сённяшняя моладзь, скажем, ясна, што будзе памятаць 2020 год. Вы панавучваліся, вам штогод праект давай, да? Дай пражыць гэта. Хоць кожныя 2 гады. Для мяне вельмі такім сімвалічным з'яўляецца праект «Вольны хор». Гэта непасрэдна з першага пункту гледжання гэта цікава, бо гэта ў асноўным хор, які складаецца з непрафесійных спевакоў. Гэта непасрэдна пра суполку, гэта пра прамоцыю беларускай культуры і непасрэдна праз прызму, скажем, рэакцыйных песень, якія былі на Беларусі, што тычыцца нейкіх пераменаў ці рэвалюцыі. І тое, як гэта адбывалася ў Менску. Калі ты прыйшоў там, не ведаю, на закупы ў краму, і вакол цябе пачынаюць спяваць людзі. Спяваць тое, што ты, канешне, ніякім чынам не падрыхтаваны пачуць зараз там у вялікім там шопінг-моле. Гэта таксама вельмі добрая для мяне непасрэдная ілюстрацыя таго, якія мы сталі за гэты год. Спелись. Лепш так, чым спіліся. Мікол, то, што вы пытаеце, і прыклады народного альбома или вольного хора, гэта справы палітычныя. Гэта как бы выразы мастацкія, якія гавораць, или даюць какой-то пункт больш палітычнага ўзору. А 10 год астатніх мастацтва беларускае было вельмі асцярожным. І гэта была самацэнзура вымушаная, бо мы рэпрэсіі былі заўжды в Беларусі, і мы павінны былі працаваць вельмі асцярожна, і яно не было такім атракцыйным ніколі. І, можа быць, трэба як-то асэнсаваць гэта з таго боку асцярожнага працэсу выстрайвання інстытуцыі супольнай у працы, і якая так или інакш паўплывала на то, што адбывалася і адбылася ў 2020 году. Дайце часу, будуць песні. Дайце нам часу. Песень многа ёсць, многа новых, але ці яны застануцца, ці яны як бы адыграюць такую ж ролю, як тыя 2 праекты названы мною. Вольны хор сапраўды, гэта так.
Ну, пра гэта цяжка сказаць, но час заўжды вырашае, да, што застаецца, што не застаецца. Не нам гэта ацэньваць. Да? Другая справа, што мы сапраўды, як Ганна сказала, мы проста самаарганізаваліся і спеліся так, як нацыя, што я нават пра такое марыць не смела, шчыра кажучы. Вось тое, што як бы што ўсё гэта ёсць, што людзі да гэтага імкнуцца. І вось яшчэ дадам да дзяўчын, што людзі не проста шукаюць сваіх каранёў, яны пытаюцца, яны просяць пра дапамогу, як бы, ну, это даволі шырокая такая, ну, маім прынамсі досведзе з'ява, што як бы падкажыце, што чытаць, падкажыце, што як бы варта ведаць. То есть яны, ну, так бы мовіць, слэнгава навярнуліся на сваю тоеснасць. І гэта як бы вось тое, што мы, у чым мы адназначна перамаглі. Адназначна. І як бы ляцім мы яшчэ, ці мы ўжо кудысьці там як бы сфармаваліся ў нейкую рыфму, у нейкі твор, гэта нават не так важна. Важна, што проста мы з'явіліся як мы. Вот як бы, ну, вяртаючыся да тых дзён, я памятаю, што мне было ўсё адно, ці я стаяла, ці я сядала, рухала ў якую-нибудь таксоўку, я ведала, што ўсюль будзе свой чалавек, будзе народ. Ну вот такое, ну вот это просто шчасце. Это шчасце, калі народ ёсць. Ён ужо будзе. Все гэта адчулі, не толькі ж я. Ты сказала про час, усе мы падуладны часу. Зараз будзем заканчваць гэтую дыскусію. Ніводнага пытання. Літаральна апошні момант, каб запытацца пра тое, што вас цікавіць, што каму можа баліць, ці просто што хто хоча дазнацца. Магу сказаць, што хто у якасці ўзнагароды, калі хто задасць пытанне, то магу потым паказаць кніжкі, тыя вельмі цікавыя. Ну, але калі тут загаварылі пра песні, то ці вы думалі, ну, бо я прызнаюся, што нават як бы ў снах не мог прысніць, што, скажам, рэвалюцыйнай песняй можа стаць купалінка, таксама, як і, скажам, сімвалам рэвалюцыі Ева Суціна, карціна. Так што тут, ну, наконт таго, што там народны альбом, скажам, ці быў, ну, ці меў там нешта палітычнае ў сабе, ці не, ну, я так яго не ўспрымаў проста, ну, але ж мастацтва, аказваецца, ну, неспадзяванымі, як бы, шляхамі перакрыжоўваецца з палітыкай, ну, купалінка і тая Ева. Ну, зараз для мяне песня пратэста — гэта мастацкая праца Яны Шостак, крык, мінута крыка. Гэта сапраўды можа быць іншай формай, іншай песняй, новай формай мастацкай. Ну, я вярнуся, да, што чаму купалінка. Еву нам, скажем так, падаравалі гэтую тэму. Тут як бы тое, што наша рэвалюцыя атрымала вось такі твар. Гэта, па-мойму, супер падарунак для мастакоў яшчэ на доўгія гады, калі не на ўсю гісторыю. А што тычыцца купалінкі, гэта вось тое, пра што мы сёння гаварылі, што калі табе баліць, калі ты разумееш, што табе ўжо няма куды адступаць, няма ўжо той савецкасці. Всё, табе толькі што адрэзалі. Вось як бы гэтая мяжа перакрочана. Ты пачынаеш панічна шукаць, а што ж далей, а дзе ж я, да? І вось это першае, што прыходзіць, гэта тое, што мы ведаем все, і тое, што чамусьці як бы зрэзанавала на той момант. Это першы крок, далёка не апошні. Ну і гэта жанчына, хай ужо будзе купалінка, гэта жанчына. Апошні шанс, таму што будзем завершаць гэтую якраз сустрэчу, бо як калісьці тут, ну, патрон нашых гэтых сустрэч Сакрат Яновіч казаў, што галодных і Христос не навучаў, кажа, што трэба было спачатку даць хлеба, каб потым вучыць. Так што ў нас чакае абед, ну, таму будзем туды памаленьку перабірацца. Дзякуй маім суразмоўцам, Ганна Чыстасердава, Леся Пчолка, Воля Гарdzejczyk-Мазярская, памятаю. А яшчэ хацеў бы толькі дадаць, што, ну, неўзабаве дзень народзіна у нашага патрона, у патрона нашых сустрэч, у Сакрата Яновіча, каб жыў, было б яму, спомнілася б 4 верасня, яму 85
гадоў. Так што можна таксама трэба успомніць таго чалавека, які быў ініцыятарам тут нашых сустрэчак і які таксама шмат зрабіў дзеля таго і ў мінулым дзеля таго, каб мы з розных бакоў мяжы сустракаліся і ну, дзякуючы яму мы тут. Дзякую граменны вам, што вы вось гэта стварылі. Ведаеце, я папярэдні раз, калі была ў крынках, я была яшчэ ў Сакрата ў гасцях. І калі ехала сюды, я так хвалявалася. Але калі ты сёння сказаў, хадзім да Сакрата на каву, мне стало так добра. Все ж таки, это дзякуючы вам, ён жыве і будзе жыць. Я думаю, што шчаслівы сёння. Вы зрабілі неверагодную штуку з гэтым. Фонд Вілла Сакратес. А я яшчэ толькі скажу, сустракаемся зноў а палове на 4:00, у 15:30 у гэтым месцы. І пагаворым уже тады пра палітыку, самую настоящую. Дзякуй. Дякую. Дзякуй за книжки.